Сьогодні ми працягваємо розгляд такого розділу біографії у житті Якова, як життя у Месопотамії, у свого тестя Лавана. І ми будемо сьогодні розглядати протяг цієї історії, це 30-й розділ. Але для того, щоб у нас заставалася цілісність історії, давайте прочитаємо з 29 розділу, з 31 верша. Господь углядел, что Лия была нелюбкой, и отчинил нутробу ее, а Рахиль была неплодная. Лия зачала и народила сына, и дала ему имя Рувим, бо казала: Господь углядел мое огородство, бо теперь будет кхать мне муж мой. И зачала знаю, и народила сына, и сказала: Господь почул, что я нелюбка, и дал мне и это, и дала ему имя Симон. И зачала еще и народила сына, и сказала ему: вот теперь прилепится до меня муж мой, бо я народила ему 3 сынов, тому и дадено ему имя Левий. И еще зачала и народила сына, и сказала: вот теперь я прославлю Господа, тому дано ему имя Юда, и перестала родить. И убачила Рахиль, что она не родит детей Якову, и позаздростила Рахиль сестры своей, и сказала Якову: дай мне детей, а коли не, я помираю. Яков гневався на Рахиль і сказав їй: хіба я Бог, який не дав тобі плод у череві? І вона сказала: вот служанка моя Вала, увойди до ее, хай она родить на колени мои, как и я мела детей от ее. И дала ему Валу, служанку свою, за жонку ему. И вошел до ее Яков. Вала зачала и народила Якову сына. И сказала Рахиль: наконовал мне Бог, и почул голос мой, и дал мне сына. Тому дала имя Дан. И еще зачала и народила Вала, служанка Рахилина, другого сына Якову. И сказала Рахиль: змаганием моцным змагалася я с сестрою моею, и перемогла, и дала ему имя Нефталим. Лия убачила, что перестала родить, и взяла служанку свою Зелфу, и дала ей Якову за жонку. И Зелфа, служанка Лиина, народила Якову сына, и сказала Лия: прибавилася, и дала ему имя Гад. Зелфа, служанка Лиина, народила другого сына Якову, и сказала Лия: на добро мне, бо счастною будут называть меня женщины, и дала ему имя Асир. Рувим пошел час жнива пшеницы, и знайшов мандрагоровые яблоки у полі, и принес их Лии, мати своей. И Рахиль сказала Лии: дай мне мандрагору сына твоего. А Лия сказала ей: невжо мало тебе заволодать мужем моим, что ты домагаешься мандрагору сына моего? Рахиль сказала: дык нехай ён ляже с тобою этой ночи за мандрагоры сына твоего. Яков пришел с поля увечері, и Лия вышла ему насустрач и сказала: увойди до меня, бо я купила тебе за мандрагоры сына моего. И лег он с ею тою ночи. И почув Бог Лию, и она зачала и народила Якову 5-го сына. И сказала Лия: Бог дал мне отплату за тое, что я отдала служанку мою мужу моему. И дала ему имя Иссахар, что означает отплата. Еще зачала Лия и народила Якову 6-го сына. И сказала Лия: Бог дал мне чудовный дар, теперь будет жить у меня муж мой, бо я народила ему 6 сынов, и дала ему имя Завулон. Потом народила дочку и дала ей имя Дина. И вспомнил Бог про Рахиль, и почув ее, и отчинил лоне ее, и она зачала и народила сына, и сказала: знял Бог ганьбу мою, и дала ему имя Езеп, сказавши: Господь дасть мне другого сына. Після того, як Рахиль народила Езепа, Яков сказал Лавану: пусти меня, и пойду я в свое место и в свою землю. Отдай жонок моих и детей моих, за яких я служил тебе, и я пойду, бо ты ведаешь службу мою, якою я служил тебе. І сказав йому Лаван: о, коли б я знайшов уподобання перед очима твоїми, я зауважаю, що за тебе Господь добрословив мене. І сказав: назнач собі узнагороду від мене, і я дам. І сказав йому Яков: ти ведаєш, як я служив тобі, і яким стало бидло при мені.
Бо мало было у тебе да мяне, а стало много. Господь добраславіў тебе з прыходам маім, калі ж я буду працаваць на свой дом. І сказаў Лаван: што даць табе? Якаў сказаў: не давай мне нічога. Калі толькі зробіш мне, што я скажу, дык я зноў буду пасвіць і ахоўваць авечкі твае. І прайду сёння па ўсім статку авечак тваіх, аддзялю з яго ўсё быдла з плямкамі і з пяцересцінамі, все быдло чорнае з авечак, таксама з плямкамі і з пярэсцінкамі з коз. Такое быдло будзе мне ўзнагародаю. І гаварыць мне перед тобою справядлівасць моя у наступны час, калі прыйдзеш паглядзець узнагароду маю. Кожная коза не з плямкамі і авечка не чорная, гэта крадзенае у мяне. Лаван сказаў: добра, няхай будзе паводле твайго слова. І аддзяліў у той дзень козлоў пярэсцістых і з плямамі, і ўсіх коз з плямкамі і пярэсцістымі, ўсіх, на якіх было белае, і ўсіх чорных авечак, і аддаў іх на рукі сынам сваім. І назначыў адлегласць паміж сабою і Якавам на 3 дні дарогі, а Якаў пасвіў астатняе дробнае быдла Лаванова. І взяў Якаў свежых дубцоў тапалёвых, міндалевых і яваравых, і выразаў на іх белыя палосы, акарыўшы да белага, якое на дубцах, і паклаў дубцы з нарезкаю перед быдлам у вадапойных кадаўбах, з якіх быдла прыходзіла паіцца, зачынала перед дубцамі. І зачынала быдла перед дубцамі, наржаліся быдла пярэсцістае і з плямкамі, і з пярэсцінамі, і аддзяліў Якаў ягнят, і ставіў быдла передам да пярэсцістага і ўсяго чорнага быдла Лаванова, і трымаў свае статкі асобна, і не ставіў іх разам з быдлам Лаванавым. Кожнага разу, калі зачынаць быдла моцнае, Якаў клаў дубцы у кадаўбах перед вачыма ў быдла, каб яно зачынала перед дубцамі. А калі зачынала быдла слабае, тады ён не клаў. І даставалася слабае быдла Лавану, а моцнае Якаву. І зрабіўся гэты чалавек вельмі, вельмі багаты. І было ў яго мноства дробнага быдла, і рабынь, і рабоў, і верблюдаў, і аслоў. Я думаю, вы бачили таких две частки в этом, что мы прочитали. Это первая частка, описывается биография родства, альбо Толедот, как правильно назвал будет, Якова. И еще закранається такий момент з його біографії, як заробок альбо добрословення Боже матеріально этого чоловіка, який прийшов, як він сам про себе свідчить, що з посохом перейшов Йордан. І ми 4 уже родоначальника колен разглядели у 29 разделе. І там таблиця може готова. Зараз буде готова. Дзеці, які нараджаліся ў Якова, яны былі не проста са справачніка даведніка выбіраліся імёны, але ж неслі такую даволі сур'ёзную нагрузку сэнсавую, што кожнае імя азначала нейкае чаканне, жаданне альбо Ліі, альбо Рахілі. І што мы можам заўважыць, ось уже ў 30 раздзеле вельмі так выразна відно, мы адзначалі это мінулы раз, 29, калі разглядалі, што паміж Ліяй і Рахіллю было такое моцнае змаганне за тое першынства у сям'і, за тое, каб называцца любімай жонкай. І это змаганне, яно не скончилось нават з апошнім нараджэннем дзяцей. Бо калі мы глядзім на назвы, імёны дзяцей Якова, то Лія, калі нарадзіла апошняга, яна зноў жа давала яму імя з аглядкай на тое, што муж будзе яе кахаць, ён да яе будзе больш схільны. Вось 3 першых
сына, які народзіліся ад Лії. Мы их разглядали минулый раз. Просто нагадаем, Рувим – это два слова складываются: видеть, сын, смотрите, сын. Господь презрел на мое бедствие. Симеон – слышать, слышание. Господь услышал, что я нелюбимый, так? Левий – прилепиться, привязываться. Теперь то прилепится ко мне муж мой. И четвертое – это Юда, другая сторонка. З двух слов складається Яхве – прославлять, або Яхве буде прославлен. Теперь то я восхвалю Господа. И на этом сканчивается нарождение детей от Лии на этом этапе. И 30 раздел починається з таких слов, что «И убачила Рахиль, что она не родит детей Якову, и позаздростила Рахиль сестрі своєї, сказала Якову». Яна то бачила і як першого народила Лія, але коли вже було народжено 4 сина, яна бачила, що ось у этом, можна так назвати, споборництві, яна моцно проіграє. І тое дзеянне, якое яна адресавала, альбо слова, яке адресавала Якову, яны даволі такія цікавыя. «Дай мне дзяцей, а калі не, я паміраю». Это былі словы адчаю, хутчэй за ўсё, чым такое патрабаванне. І Якаў, ён зноў жа, Якаў той, які ведаў Бога, які ведаў, што добраславенне дае толькі Бог і дзяцей. Ён сам быў тым дзіцём, якое Бог паслаў. І ён гаворыць, што хіба я Бог, які не даў табе плод у чэраве. Ён вельмі добра ведаў гісторыю і свайго бацькі Ісаака, якого Бог паслаў раму на старасці. Ён ведаў гісторыю свайго нараджэння, калі Ревека не могла народзіць, яна пашла, і яны маліліся, і потым пашла, пасля того, як было цяжарна, спытала ў Бога пра лёс і двух гэтых дзяцей. Ён ведаў, што добра ведаў з гісторыі сваёй сям'і, што Бог кіруе менавіта нараджэннем дзяцей. І ягоны адказ у такіх пачуццях, як гнев, разгневаўся, гаворыць не пра тое, што эмоцыю наконец-то не вытрымалі, а хутчэй за ўсё пра тое, што на яго адресавалась альбо дэлегіравалась магчымасці Бога. Хаця мы бачым, што нават у такіх сухіх фразах, апісаннях быта этой сям'і, этой спаборніцтва паміж Ліяй і Рахілью, роднымі сёстрамі, мы бачым, што ў сям'і было даволі напружанае становішча, што там была ненавісць альбо нелюбства, як мы узгадвалі на мінулым разборе, это адносна Ліі. Рахіль валодала такім пачуццем, альбо яно ёй завалодала, это як зайздрасць. Якаў угневаўся, і это все адбывалася ў адной сям'і. У сям'і, якая пачала сваё існаванне вся з абману. Трэба вот гэты момант, як пачалась сям'я, не выкідваць з памяці, калі мы чытаем гэту гісторыю. Бо калі мы адкінем з памяці, што сама жаніцьба Якова пачалася з падмана, яго прыход за жонкай пачаўся з падмана, то эта гісторыя, яна не мае такой каларытнасці. Але калі мы памятаем, што Якаў патрапіў да Лавана менавіта таму, што не проста пашоў за жонкаю, а таму, што ўцікаў ад пагрозы смерці,
за то, што ён падмануў і брата, і бацьку. Ён атрымаў 2 жонкі не таму, што ён хацеў, а таму, што яго падмануў будучы цесць. Спаборніцтва ўзнікла паміж Ліяй і Рахілю таксама на этой глебе падману. І все далейшыя падзеі, яны такім альбо іншым чынам звязаны менавіта з наступствамі, якія несе падман. І мы можам яшчэ ўбачыць адну лінію тут спадзявання. На што спадзяваліся Лія, на што спадзяваліся Рахіль. Мы ўжо азначалі на мінулым разборы, што Лія ускладала сваё спадзяванне на дзяцей. Так як і Ева, пасля того, як Бог выгнаў іх з Эдемскага сада, ускладала сваё спадзяванне на Каіна, потым на Авеля, што это Бог дае чалавека, які будзе ім ратаўніком. Так Лія спадзявалася, што тыя дзеці, якіх Бог даў, яны будуць тым шляхам для того, каб яна заняла такое становішча ў сям'і, як любімай, каханай жонкі. Але этого не здарылася. І тут мы бачым, 30 раздзел пачынаецца з таго, што на сцэну то спаборніцтва выходзіць Рахіль, а менавіта з пачуццем зайздрасці. І яна спадзявалася на то, што Яков можа паўплываць на эту сітуацыю. Альбо это быў такі адчай, тут не ўдакладняецца. Далей толькі гісторыя больш раскрываецца з гэтымі пладамі яблакі альбо мандрагоры, плады, што ў яго спадзяванне зноў жа было не на Бога, які удзельнічае ў лёсе кожнага чалавека, а на нейкія знешнія альбо даволі матэрыяльныя рэчы. І мы бачым, што ось тут ужо выходзіць у дзеянне тыя служанкі, якіх Лаван даў для Рахілі, перш для Ліі, потым для Рахілі. І мы бачым, што практыка такого, як сёння называецца, сурагатнага мацярынства, калі вынашвала адна жанчына, наражала, а мацер'ю была другая, яна была даволі распаўсюджана ў тыя часы, і даследчыкі гісторыі тагачаснай, яны гавораць, што это была практыка не толькі што задакументирована в Бібліі, а ў гісторыі з Авраамом, а ў гісторыі з Якавом, але это ёсць яшчэ ў іншых гістарычных дакументах, якія ўзгадваюцца менавіта такую практыку, што калі гаспадыня не магла нарадзіць сама, то яна аддавала в наложніцы сваю рабыню альбо сваю служанку, і ўжо яна удзельнічала як акушэрка, і это лічылася, што яна нарадзіла, это было яе дзіця. І Рахіль, яна якраз не парушыла ніякага закону, а па законам той мясцовасці яна мела поўнае права на такое дзеянне. І яна гаворыць, Якаў прапануе такі, як яна вырашыла, што это добры варыянт. І тыя імёны, якія яна дала народжаным ад Валы дзецям, якраз паказваюць, што яна мела таксама, як і Лія, вялікае спадзяванне на дзяцей. І у гэтай гісторыі вельмі добра праглядаецца такое спадзяванне не на Бога, а на то, што дае Бог. Не на самого Яхве, того, хто можа дараваць, як Яков сказаў, хіба я Бог, які не даў табе плод у чэраве. Не спадзяванне на таго, хто дае, а на ягоны дар.
И это, можно так сказать, что малюється, може це громко сказано, але така картина доволі добре відовочна тут, що і у Лії, і у Рахілі був такий ідол. Ідол – це те, що займає місце Бога. Вони своє сподівання, свою віру на поспіх концентрували не на Богу, а на тому, що давав Бог, на дітях. І тому у їх це споборництво, воно не скончилось до самої смерті. Їхня сім'я з такими громкими іменами у дітей якраз було щоденним свідченням ось цього споборництва. Це були не просто імена, а менавіта, як сказати, архів їхньої боротьби. Боротьби за то, как некое володание мужем, альбо першинство в этом. И у Рахілі народилося два сына от Валы. Там табличка, где такая короткая, 7 пунктов. Наглядно нам будет бачно і приблизно по хронології, як народжалися і кому належали. Поки таблиця висвічується, ми можемо бачити, що лічив, назирав, что служанки, что Ліїни, что Рахіліни, яны народили по два сына. Яны у дальнейшем аднесены до сынов жонок, але менавіта як народженыя ад самих жонок Якова, яны не лічацца, бо Бог вписав імёны тых служанок у історію ізраїльського народу. І вони стали соудельниками вот этого великого народу, якого Бог обіцяв Аврааму. Бачно всім? Можна так. Сколько больше у Лии? Так, у Лії ще дочка Діна. А тут таблицы не хапае Вениамина, бо эта таблица складена. Так, это таблица по этому разделу и минулому складена. Глядите, хронологично. Дан ідзе одразу за Іудай, потім Ісахар, так, Гад, Завулон приблизно, и Нефалим. Это приблизно 1 час практично, там може 2 годи розниці. І Іосиф наприкінці вот этого жихарства у Месопотамії був народжений апошній син у Якова. Дослідчики говорять, що поміж Іосифом і Іудой зовсім невеликий, там 4 года хіба такої одлеглості по узросту. Потім можна, то що по хронології, доволі тяжко зробити такі докладні виніки по хронології народження, як жив Яков у Месопотамії і по народженню дітей. Бо ми бачимо, що тут 29 розділ з 31 вірша і до 30 розділ до 24 вірша ідзе розповідь про народження дітей. І не факт, що це вписується в цих 7 років, коли Яков відпрацьовував за Рахіль. Хоча за все, цей період ще охватує і наступних 6 років, коли він працював за майомість, коли він менавіта був на заробках. Але
тым не менш, калі нават улічыць, што 6 гадоў яшчэ в этот вот родовод впісваецца, то самому старейшаму сыну Якова на момант, калі ён выходзіў, ад Лавана было 12 гадоў. І калі вот максімальна расцягнуць такую лінію, я ўжо той раз узгадываў на разглядзе этого 29 раздзела, што паміж самым старейшым Рувімам і Іосіфам самая вялікая адлегласць па гадам, яна можа быць да 12 гадоў, а хутчэй за ўсё і менш. І тыя малюнкі, калі старыя дзядзькі прадаюць маладога хлопчыка ў рабства ў Егіпет, яны не зусім адпавядаюць рэальнасці, хаця для дзяцей это больш так заходзіць. Ім падабаецца больш глядзець, як такого молоденького хлопчика старые дядьки продали в рабство. На самой справе это были одного поколения дети, у якіх вот это спаборніцтва бацькоў, дакладней мацярей, яно працягнулася і на іх недалейшы лёс. Если Иосифу 16-17 лет примерно был, когда его продали в Египет, то им по лет 30 старше? До. Самому старшему может 28. А если еще младше? Младше. Почти, да. Так што вось такі цікавы наглядны радавод. Калі проста чытаем, яно у нас сліваецца в одну стужку, а калі разбіць вот по таким табліцам, то відно, як шло прям у іх спаборніцтва паміж Рахілью і Ліяй. Наступны такі момант, на які трэба звярнуць увагу у гэтым змаганні, это тое, як адрэагавала на это Лія. 9 верш. Лія ўбачила, што перестала радзіць, і взяла служанку свою Зелфу і дала ей Якову за жонку. І Зелфа, служанка Ліїна, народила Якову сына. І сказала Лія, прибавилася і дала йому ім'я Гад. Зелфа, служанка Ліїна, народила другого сына Якову і сказала Лія, на добро мне, бо щасно будуть називати мене жінчиною. І дала йому ім'я Асір. Спаборніцтво не скончилось. 35 верш 29 раздела сканчивается тым, што Лія говорить, «Вось цяпер я прославлю Господа, тому дала ему імя Юда» і перестала радзіць. А працяг гісторыі, як яна ўбачыла, што тая жанчына, яе сестра, якую вельмі кахаў Якаў, смогла такім чынам сурагатнага мацярынства працягнуць род Якаву, у Ліі выклікала зноў новую хвалю этого спаборніцтва. І яна пашла на такі самы крок, як і Рахіль, нарадзілася зноў жа ад служанкі двое дзяцей. І далейшая гісторыя якраз падкрэслівае прахласць спадзявання чалавека на нешта матэрыяльнае у Божай справе. Это гісторыя пра мандрагоравыя яблыкі, якія знайшоў Рувім і якія выкупіла Рахіль. Яна спадзявалася, што вось гэтымі яблыкамі, якія лічыліся практычна магічнымі, такімі фруктамі альбо пладамі, якія маглі даваць жанчыне магчымасць наражаць, якія павялічвалі эту здольнасць. Яна разлічвала, што вось гэтыя плады дадуць ёй тое жаданае. Яна наконец-то стане сапраўднай мацер'ю дзяцей Якова. І яна прадала, як тут правильно будзе сказаць, прадала магчымасць быць Якову Ліі, альбо прысутнасць Якова для Ліі. С этой короткой фразы тут «Няўжо мала табе завалодаць мужам маім,
15 верш, что ты домогаешься мандрагоров сына моего. Говорится, что Яков по факту не жил с Лией. Бо вот эта фраза, что ты заволодала моим мужем. Потім вот это гандаль, что нехай ён до тебе этой ночи пойдзе. Говорится про то, что Яков, ён як і не любіў Рахіль, а вот не было этого, Лію, так это и засталося. А як ён быў закаханы ў Рахіль, так это и засталося. И это ихнее спаборніцтва по сутнасці не меняло ягоных пачуццяў. А это были только ихнее разумение своей важности. Это один бок. Другі бок, то, что Рахіль вельмі вялікае спадзяванне складала на такое цуда-сродак, як мандрагоравыя яблыкі. Хутчэй за ўсё, іх не вельмі шмат расло у тых мясцінах, што раней не ўзгадваецца ў гэтай гісторыі, што яны прыбегалі да іх. Але ім удалося дастаць ось гэтых такіх вельмі каштоўнага плоду. І Рахіль думала, што ось такім чынам яна зможа дасягнуць сваёй мары і сваёй мэты. Але мы бачым у далейшай гісторыі, што Бог робіць все по-свойму. У Бога на дзеянні людзей ёсць свой гумар, можна сказаць, альбо іронія. Бо калі Рахіль думала такім чынам перегнаць у этой гонцы Лію, то Бог даў Ліі дзяцей. І так што все спадзяванне Рахілі было разбурена. Яна не стала радзіць пасля тых мандрагоравых яблык, а яшчэ больш адбылося тое, што яе саперніца, яна нарадзіла яшчэ аднаго сына і дачку. І это было таким, можна сказаць, апошняй кропляй для того, каб было поўнае расчараванне у сваім становішчы для Рахілі. Назвы, которые можно высветить таблицу с назвами, другую частку, что давала Лія дзецям сваім, яны таксама мелі значэнне. Это не былі проста імёны іхніх нейкіх продкаў, якія яны передаваліся па нашчадству, а зноў жа было конкретнае значэнне ось этих змаганняў, іхніх спаборніцтваў. Іссахар. Трошки ось Іссахар. Наниматься, быть оплаченным или плата. Адлюстроўвала імя, якім чынам ён нарадзіўся. І не толькі, а тое, што Бог адплаціў Ліі, што не апошнія дзеці былі ад служанкі, а менавіта яна сама смогла яшчэ нарадзіць пасля служанкі, пасля того сурагатнага мацярынства яна могла стаць яшчэ мацер'ю. І яна говорить таке слово, что Бог дал возмездие мне за то, что я отдала служанку мою мужу моему. Потым яшчэ нарадзіўся шосты сын Завулон. Возвеличить. Теперь будет жить у меня муж мой, альбо возвеличить. І мы бачым, што і это не адбылося. Вот это все спадзяванне, якое закладвалася ў дзецях, яно было даволі таким ненадзейным. Бо Якаў зноў жа кахаў Рахіль, і ён это каханне пранёс да самай смерці. Мы бачым яго рэакцыю на смерць Рахілі. І тое, як ён ставіўся да дзяцей Іосіфа і Веніаміна, гаворыць менавіта пра ягоныя пачуцці, якія ён пранёс праз усё жыццё. І таму мы можам зрабіць яшчэ раз падкрэсліць той вынік, што
досягнення щастя або метаў крывымі шляхамі, падманам, яно не прынесе чакаемого выніку. Досягнение ось этого счастья, якое бачила Лія, подманувши Якова, що вона стане йому жонкою і любимою, на протягу всього життя не принесло этого чеканого виніку. І вона, навіть отримавши велике добрословення у дітях, бо коли ми розглядаємо історію, ми ведаємо добре, що древня історія, вона менавіта добрословення Божие мерила по тим, колькі було дітей у сім'ї або у жінки докладно. І Бог дав велике добрословення. Але то, чого вона чекала в тих емоціональних відносинах з Яковом, вона не отримала. Потім народила дочку і дала їй ім'я Діна. І 22-й вірш починається такими словами, знову ж літературний жанр, який не підкреслює якість Бога, а підкреслює яскравість подій. «І вспомнив Бог про Рахіль, і почув її Бог, і відчинив у лоні її». Коли ми розглядаємо атрибути Бога, велич Божию, Його всемогутність, Його всеведення, всі якості Бога, які починаються з слова «все» або «все», то слово «вспомнив Бог», воно не належить до характеристики якості Божих, а якраз показує, що Бог чекав нечого, або допустив ось цей термін. І тут говориться, що слово «і почув її Бог». Рахіль закликала до Бога, і коли вона була в абсолютній розпачі, Бог не спізнився. Бог відказав на її молитву. «Успомнив Бог про Рахіль». Знову ж, ось ці ситуації, які ми розглядаємо, які відбувалися практично за 2000 років ще до народження Ісуса Христа, вони актуальні сьогодні. У нашому житті ми можемо бачити абсолютне розчарування і те, що немає у нас поспіху. Ми можемо бачити, що які б у нас намагання не прикладали, ми терпимо поразу, немає поспіху, але це не говорить про те, що Бог про нас забув. Це говорить про те, що Бог чекає, хоче за все, Бог чекає, покуль ми все своє сподівання складемо на Його. Як це відбулося з Рахіллю. І вона приклала шмат намагань. Розділ починається з того, що вона потребувала від мужа дітей, потім вона предприняла діяння таке, як стати сурогатною матір'ю, потім ще одне діяння, як добігши до самої сучасної медицини, прибігнути і мати в цьому поспіх, і не мала поспіху. І тільки потім тут говориться, що Бог вспомнив і почув її Бог. Чому доволі часто Бог не чує людей? Може, у кого одразу згадується, на пам'ять приходить місце з Нового Заповіта? А ще? Ну, я не думаю, что мало просили. Просят не на добро. Да, не на добро, на зло. Яке могло бути зло, то що діти? А гонор хоче за все. І Бог ведає серце. І Він ведає, коли саме ліпше відказати на нашу молитву. Тому, коли Бог не відказував становче на нашу молитву, для нас ось є доволі добрі приклади, такі яскраві, щоб ми бачили, а ці буде нам це на добро. Щоб ми могли спинитися і поглядіти, чому Бог забив відказати на нашу молитву, чому Він не вспоминає. І Бог у свій час відказав на молитву Рахілі. Чому у свій час? Іосиф і Веніамін були опошні сини. Рахіль
выиграла в этом спаборніцтве не толькі ў пачуццях кахання мужа, але і ў тым, што яе дзеці былі любімыя. Не толькі таму, што самай такой каханай лепшай жонкі, а таму, што яны былі самымі малодшымі. І мы ведаем, назіраючы за сем'ямі вялікімі, што малодшыя дзеці, яны больш часу праводзяць з бацькамі, і яны больш атрымліваюць гэтай любові ад бацькоў. І Бог адказаў свой час Рахілі самым лепшым чынам. Хаця яна прадпрымала розныя спробы падштурхнуць Бога альбо дапамагчы Богу, Бог пачуў, адказаў на яе малітву, успомніў пра яе малітву толькі ў свой час. Яна зачала, нарадзіла і сказала: «Зняў Бог ганьбу маю, і дала яму імя Єзеп, сказавши: Господь дасть мне і другого сына». Заўважылі розніцу ў імёнах, які давалі да этого і Лія, і Рахіль, і у імені, якое ёсць цяпер Іосиф альбо Єзеп. У ім няма спадзявання на чалавека. Калі мы глядзім на імёны всіх дзяцей, які былі да Іосифа, 10 сыноў, то там ёсць такія элементы спаборніцтва, элементы таго, што Бог наконец-то мяне ўзвялічыў, Бог прывяжа мужа да мяне, альбо Бог за мяне пазмагаўся, і я цяпер маю эту честь, як Завулон гучыць. У імені Іосифа мы бачым, што абсалютна спадзяванне проста на Бога. Господь даст мне і другого сына. І хутчэй за ўсё нараджэнне Іосифа прыйшлося на той час, калі Рахіль уже разумела, што ад яе нічого не залежыць. У яе ўжо скончились все спробы неяк перамагчы ў гэтым спаборніцтве. І калі яна нарадзіла, у яе прагучалі тыя словы веры, і імя Іосифа, яно было якраз адлюстраваннем этой веры. І на этом этапе мы бачым, што адбываецца гутарка, альбо можа і пазней, тут складана сказаць. Бо дакладнасці у тэксце такого, як у нас у сінадальным і у мяне ў беларускам, катэгарычнасці не гучыць. Хутчэй за ўсё, можа і 7 гадоў это было нараджэнне всех 10 сыноў, можа і 12, там цяжка сказаць. Але адбываюцца другія падзеі. Пасля того, як нарадзіліся ў Якова дзеці, ён ужо быў такім вялікім сем'янінам, з вялікай сям'ёй. Ён пачаў размаўляць з Лаванам пра то, што трэба было б уже і неяк сканчваць вот это адпрацоўку і ад яго аддаляцца. 20 гадоў, што ён працаваў, мы знаходзім у 31 раздзеле. «38 верш, 31 раздзел. «Вось 20 гадоў я быў у цябе, авечкі твои, козы твои не выкидвалі, бараноў с астатку твайго я не ел». Ось эта размова Якова з Лаваном, яна стала пасля 14 гадоў працы ў яго. Это 7 гадоў просто працы за Рахіль, як ён думаў, атрымалася за Лію, потым за Рахіль. І напрыканцы ось этой адпрацоўкі ён ужо гаворыць, што аддай жонак маіх і дзяцей маіх, за якіх я служыў табе, і я пайду, бо ты ведаеш службу мою, якую я табе служыў.
А його скончився контракт, і ён уже намереваўся пайсці. Але Бог прадугледзеў для Якова больше добраславення. Хаця яму вот этих еще 6 гадоў сталіся не самымі лепшымі, у плане, што ён яшчэ правёў 6 гадоў не ў сваім месцы, не ў сваім доме, але Бог вельмі моцна добраславіў яго матэрыяльна. Бог зрабіў яму кампенсацыю за тую працу, якую ён адпрацаваў у Лавана. І сам Бог у сне, таму в наступным раздзеле будзем разглядаць, сам Бог стаў на бок Якова, і ён сказаў, што я бачыў это все. І Лаван таксама ўбачыў, што праз яго было вялікае добраславенне, праз Якова было вялікае добраславенне для ягонай сям'і. І ён прыйшоў з такой просьбай, што ты называй, за якія грошы альбо за якую суму назнач плату, ты будзеш у мяне працаваць і папрацуй яшчэ. Яму было вельмі шкада згубіць такого паспяхового менеджера сучасна, які можа кіраваць маёмасцю і даваць ёй прыбытак. І Лаван чыста практычна разглядаў, як можна максімум скарыстацца з этой сітуацыі, што ў яго знаходзіўся побач Якаў. І тая плата, якую назваў Якаў, яна была для яго вялікім добраславеннем. Для Лавана это падавалася зноў такой выгаднай справай. Як яму падавалася выгадным, што 7 гадоў Якаў будзе адпрацоўваць за адну жонку, потым 7 за другую, так і далейшае ён бачыў вялікую выгаду ў тым, што Якаў хацеў забраць тое быдла, якое было нешматлікім, але ж у это все вмешаўся сам Бог. А ў гэтым раздзеле мы не бачым, што Гасподзь менавіта так сказаў Якаву зрабіць, але 31, калі мы будзем разглядаць, там адкрываецца завеса вось этого рашэння Якова, што сам Бог яму сказаў так рабіць, што Бог сам з'явіўся ў сне і сказаў, што вось праз это быдла я цябе добраслаўлю. І цікава можна ўбачыць тут, як Якаў дасягнуў павелічэння сваёй маёмасці, як ён дасягнуў поспеха матэрыяльнага. Першае, што ён прыбегнуў до такого метода, да якога, хто чытае Біблію, асабліва скептыкі, яны як даходзяць до этого месца, говоряць: о, якая казачка цікавая ў Бібліі про эти дубцы, якія там паласатыя, якімі машыны спыняюць. І это вось за кошт этого у яго такі поспех быў. І тут можна сказаць, што не ў гэтых дубцах быў поспех, а ў тым, хто даваў добраславенне, у самім Богу. У ўсёй гісторыі Якова ад яго выхада з месца, дзе ён жыў з бацькамі, да ось этого моманту мы бачым, што з ім быў Бог. І у тым, што нават ён не думаў, што так пашырыцца яго сям'я, а у яго будзе 12 сыноў, падманам хоць, але ён стаў вот этим правадніком Божага абяцання, якое было дадзена Аврааму, што будзе пашырацца яго нашчадства. У яго было 2 жонкі, ад якіх нарадзілася 12 сыноў. Бог паспрыяў этому сам. Да, это было наступство падмана Якова, але ён от этого атрымаў добраславенне. Бог і это пераўтварыў у добраславенне. Так і з вот этими статкамі Лаван думаў, што ён вельмі узбагаціцца яшчэ за вот гэтыя гады, калі будзе працаваць Якаў, за гэтых 6 гадоў, хаця яны не дамаўляліся на дакладны срок. Мы просто это даведваемся ўжо з наступных падзей.
Лаван думаў, што ён з этого скарыстае вялікае дабраславенне, але у планах Божых было дабраславіць менавіта нашчадка Авраамавага завета, ягонага внука Якова. І Бог сам спрыяў таму, што Якаў зрабіўся гэты чалавек, у 43 верш, вельмі багаты, было ў яго мноства дробнага быдла і рабыні, рабоў, верблюдаў і аслоў. Бог ось пераўтварыў, падаецца, што практычна такую міфічную альбо ненавучную сітуацыю, калі рабіў Якаў, у сапраўднае дзеянне. Бог можа учыніць нават з абсалютна, падаецца, нелагічнымі такімі дзеяннямі вялікае цуда. То, што у многіх людзей да сённяшняга дня выклікае сумнеў у праўдзівасці гэтай гісторыі. Гавораць, што это такая добрая легенда альбо упрыгожванне сюжэта. Але у Бога няма немагчымага нічога. Далей мы бачым і не проста ось пра гэтыя дубцы апавяданне, як Якаў нарізаў, дзе было такое цёмнае, светлае, каб рабіла ў вачах, але ён клаў гэтыя дубцы перед тым быдлам, якое было мацнейшае. Тут ён ужо прымяніў самую звычайную навуку – селекцыю. Калі хацелі атрымаць некае моцнае нашчадства ад быдла, выбіралі самку, самца таксама моцных і здаровых. То, што і рабіў Якаў. А Бог даваў і наражаць этому быдлу, і каб яны былі правільнага акрасу. Яшчэ цікавы момант, што Лаван аддзяліў на даволі вялікую адлегласць. 2 альбо 3. 36. На 3 дні дарогі. Даволі вялікая адлегласць, каб перебегалі туда-сюда нейкія жывёліны. І трэба ўлічваць, што Якаў меў вот эту прыбаўку у сваёй маёмасці толькі з тых статкаў, які ён пасвіў. І это такі прыдатак быў вялікі, што ён узвялічыўся. Яшчэ в этой гісторыі трэба вярнуцца да самого пачатку размовы Лавана з Якавам, да 27 верш. І сказаў яму Лаван: «О, калі б я знайшоў падабанне перед вачыма тваімі. Я заўважаю, што за цябе Гасподь дабраславіў мяне. І сказаў: назнач сабе узнагароду ад мяне, і я дам. І сказаў яму Якаў: ты ведаеш, як я служыў табе, і якім стала быдла пры мне. Бо мало было у цябе да мяне, а стала много. Гасподь дабраславіў цябе з прыходам маім. Калі ж я буду працаваць на свой дом? І сказаў Лаван: што даць табе? Якаў сказаў: не давай мне нічога. Калі толькі зробіш мне, што я скажу, дык я зноў буду пасвіць і ахоўваць авечкі твоі. Мы можам прагледзець у этой размове мудрасць Якава. Ён не прасіў ніякай аплаты і папрасіў проста вот эту паслугу, якую яму сам Бог адкрыў, якая вельмі перспектыўнай падавалася Лавану. Бо тое, што нарадзіцца у этого быдла, это было еще такое наперадзе, а тое, што яму трэба было плаціць, это было то, что лежало в шатре, в сейфе. И оно было
не так радувала Лавана, як от эта пропанова Якова. Але тут можна примінити такий принцип або фразу, що ми доволі часто обмежовуємо Божье добрословение своими докладними жаданнями, своими докладними умовами. І Яков не став обмежовувати Боже добрословення, а він довірився Богу. Ми доволі часто своїм зроком чоловічим не можемо оглядіти, да це немагчимо, всю Божу волю відносно нас. Ми можемо бачити тільки некі плями у цій картині, або також, де просвіт падає, Божого добрословення, яке чекає кожного чоловіка, віруючого, який сподівається на Бога. І ми можемо бачити короткочасову перспективу вигоди, коли просимо у Бога отказ на нашу молитву, або щоб Бог нас добрословив. І ми це ось доволі добре бачили на ось цих споборництвах Лії і Рахілі. І у просьбі Якова, що ти мені не давай плату, а зроби усе те, що Бог сам може добрословити. Сам Бог буде добрословити Якова, і він відкрив простор Божому добрословенню. Бог добрословив так, як він полічив потрібним для Якова в той момент. Доволі практичне примінення не тільки з Яковом, але й у сьогоднішній день, в наших реаліях. Ми доволі часто можемо бачити у своїх невигідних становищах сьогоднішніх, які б вони не були, таке раціональне вийście. Ми можемо бачити, що Бог добрословив, ось я хочу это, посприяй мені. І ми тим самим обмежовуємо всю велич добрословення Божого. Бог, може, для нас підрихтував вже на шмат більше, а нам просто не вистачає довіру. І ми бачимо, що Яков вже до цього моменту пройшов доволі шлях від такого криводушного чоловіка, який підманом почав своє життя, до чоловіка, який цілком довірявся Богу. Ось ця праця дальнейших 6 років у Лавана, вона була менавіта кроком віри вже. Не тим побігом від Ісава, а менавіта кроком віри. Яков довірився Богу, і він, то, що Бог йому відкрив, просто попросив реалізувати у Лавана. І Бог проявився у всій ширині своїх добрословень. Яков перейшов з посохом Йордан, а наприкінці 30 розділу ми читаємо, що він зробився вельми багато. Не просто багато, вельми. У його було множество дробного, буйного бидла, рабов, рабинь, верблюдов і ослов. 43-й вірш перелічує всі можливі варіанти тогочасного багаття. От скільки могло багаття, крім нерухомості, чим могло вимірятися багаття, у Якова було з такою приставкою вельми много. Вельми багато. І мало вероятно, можемо добавити, що Яков би мог собі придумати плату від Лавана за дальніші года, щоб не сам Бог йому відкрив, як треба учиняти. Тому для нас практично шукати волю Божу в своєму житті. Не шукати, як Бог може нас посприяти і відказати на наші просьби. Це вот такі приклади Лія, Рахіль, де вони бачили у Божому добрословенні заміну Богу, а своє сподівання складати на Бога. Бачить того, хто може дати і це добрословення, і більше їх. І вже ми бачимо рост у вірі, созрівання у вірі Якова за ці роки. Оповідь ми прочитали доволі хутко, вона зайняла у нас мало часу, з 28 до 30 розділу,
Але з этого часу пройшло 20 гадоў, і духовны рост Якова ён быў даволі велізарны. Ад крывадушнага падманшчыка ён перерос до того, хто стаў мужам веры, хто давяряў Богу ў сваім жыцці. І это стало відавочна всім. Тут якраз можна зноў жа убачыць паралель з проповедзі Ісуса Христа Нагорнай, калі ён гаварыў, што калі вы моліцесь, то зачыніце за сабой дзверы, і Бог, які бачыць тайнае, уздасць явнае. Ось у гісторыі з Якавам это адбылося. Ён даверыў сваё жыццё Богу, і Бог дабраславіў яго відавочна для іншых людзей. Для тых нават, которые жадалі максімум, каб ён не быў дабраславёны. Это Лаван і ягоныя швагры Якова, Лаванавы сыны. Про это уже будет 31 раздел. Но у меня по этому огляду все. Може, у кого возникли питання або коментарі, коли ласка, бо часу у нас ще з запасом. Если все это в главу наложить на Евангелие, и в духе Евангелия посмотреть, и как должны были поступать герои этой главы. По-іншому повинно. Можно, начиная, например, Рахиль и Лия, первый момент. Ну, не евангельские рухи такие. Ну, а по Евангелию как было бы? В духе Евангелия, да? Положено. Ну, я уже это говорил, просто повториться. Может, я так растянуто говорил, что можно теперь просто вынік подвести. В духе Евангелия это то, что першая ихняя помылка, яны бачили каштоўнасць не в Богу, а в Божьем. И это была велізарная помылка. Яны бачили великую каштоўнасць тым, што можа даць Бог, а не в самім Богу, не в той крыніцы, якую дае Бог. А между собой? І паміж сабой адносіны таксама, спаборніцтва. Вот у Лии, да, Лия была нелюбима, но если посмотреть, то Господь... Яна больш добраславенна была. А? Больш добраславенна Да, была. Бог ее больше благословил, потому что говорит, 31 стих прошлой главы 29. Господь узрел, что Лия была нелюбима, и отверз утробу ее. От Лии пошел наследник по линии искупления, да? Иуда. Вот. И как бы Бог на стороне вот Лия и Рахиль. У них пошло вот такое вот соперничество. Например, а как должно было быть? Вот. Господь презрел на Лию, и отверз утробу, и Лия родила. Какая реакция должна была у Рахили быть, например, в духе Евангелия? Радоваться с радующимися и плакать с плачущими. А тут мы видим, пошло зависть, да, это зависть. Ну, конфликт, можно сказать, прямо. Да, как сказать, конкуренция такая вот. Нездоровая. Вообще, конкуренция такая, она... Вообще здоровая есть конкуренция? Не знаю, в церкви, наверное, ее и нет. Да. Про церкву не, а так, Ну, да, так-то это норма. В церкви это. Потому что это проблемы церквей. Когда вот начинаются вот тоже вот эти конкуренции все. Послание к Коринфянам апостола Павла. Да, когда находятся раз. всякие Лии, Рахили, Рахилы, и они начинают мутить воду в церквях. И они начинают вот мутить это все, и именно в конкуренции все это дело. Глупые, невежественные не видят этого, не понимают. Те, которые мудрые, они очень хорошо это все просматривают. Вот. И это говорит о том, что эти люди, они не живут Евангелием, и Евангелие не находится в них. Это люди просто с-под тишка, они чисто свои корыстные цели продвигают. Ну, знову ж, тут можна сказати, взять язик Нового Заповета младенцы. Не то, що тут вони не ведали Бога, а младенці були. Бо Рахілі вже поводжений, то, як і надала ім'я, Іосифу говорить про те, що
нешта яна зразумела. Ну, да, может быть, еще начальная стадия где-то была, но тоже уже люди не молодые были, уже и присутствует, как вот написано, здравый смысл, как апостол Павел кто-то пишется. А в зайздрости нема здравого смысла. Какой-то там все в книге сразу. Да. Зависти. Все с зависти начинается. Возьмите всю историю Библии, Христа за что продали, Моисей, когда там был, как все, кто завидовал ему, даже родные, близкие. Откуда все это начиналось? Все с зависти начиналось. Вот. Но дело в том, что Евангелие даже в самом начале, человек, если даже имеет какую-то зависть и прочее, то он понимает это и идет к Богу и просит: Боже, помоги мне это пережить. А те, которые уже просто проявляют это все, говорят о том, что они даже не заботятся ни о своем духовном состоянии, их не интересует состояние церкви, мир церкви, их интересует только корыстные цели свои. Я это говорю через призму истории нашей церкви, потому что это все очень хорошо прослеживалось. Что вот эти рахилы, как я сказал, рахили, они все это вот начинали постоянно мутили воду. А в мутной воде потом ловить хотели рыбу. Бог милость, конечно, до сих пор и оказывал, до сих пор и оказывает. Вот. Я думаю, что и дальше будет оказывать. Но хочется, чтобы мы все-таки были мудрыми людьми и начинали видеть это все. Начинали посматривать. И это очень легко просмотреть. Вы знаете что? Вот такой вот взгляд вы должны иметь правильный. Когда мы смотрим и видим, когда человеку более, ради своих каких-то, даже своих амбиций, ради своей какого-то авторитета, он готов идти на все, то это говорит о том, что для него ни дело Божье, ни церковь, для него это не важно. Вот написано: не лучше ли вам оставаться обиженным, даже есть такие ситуации, так и Слово Божье говорит. Эти люди ни перед чем не останавливаются. И вот сатана такими людьми пользуется, церковь становится полностью бесплодная. Она не трудится для того, чтобы благовестие было, а все направлено на то, чтобы что? Церковь между собой бесилась, вот, и абсолютно никакого труда не делалось для Господа. И это очень хорошо просматривается. И вот эта глава очень хорошо показывает через призму этой главы, очень хорошо посмотреть, откуда это все начинается. Вот эти вот все конкуренции, которые здесь идут. Вот. Это говорит о том, что люди не знают, чем это Евангелие даже пахнет. Вот почему сказано: радуйтесь с радующими, с плачущими, плакать с плачущими легче. Вот. А радоваться с радующими, это только благодать может дать способность. А если этой благодати нету, никогда этого не будет, и рано или поздно эти люди начнут себя проявлять в церквях. И просто идет потом разлом церквей. Ну, это один вынік, а другий тут одразу напрашивается на этой, что ну, не по Евангелию, альбо не по этой радостной вестке, яку Ісус Христос принес, ні Лія, ні Рахіль жили, а другий вынік, коли ми проглядаємо знову ж об'ємно все, то, що не глядячи на їх поводзины, на їхню мотивацію, Бог здійсняв свій план. Бог здійснив свій план. И эти люди не повлияют. Они не повыплывают, а Лия не понесли наступства. Лия до конца життя була нелюбимой, а Рахіль просто померла ранее часу. Так само это проглядається, коли ми будемо наступний розділ розглядати, там буде видовочно это. Що за ті слова і дні, які вона говорила, вона понесла розплату, які зробили. И вот еще такой вопрос Иакова. Я просто чисто даже сам не могу определиться. Например, он говорит: и Бог покажет, какой это стих. Я проведение говорит, определяет его всякий спор с праздниками, не помню, кого стихом говорит: и Бог покажет. 33. И будет говориться меня пред тобой справедливость моя в следующее время, когда придешь посмотреть награду мою. Вот. Он как бы призывает справедливости. А дальше, когда вот он придумал этот метод с этими ветрами, да, крапинками и все прочее, а дальше как он действует? Не совсем по справедливости. Да, когда зачинал какой крепкий скот, да. вложил прутья. Вот здесь как это посмотреть? Через призму Евангелия тоже. Не совсем справедливо. Как бы еще, как бы рост есть, но еще... Не до конца дорос. Да. Это такие моменты, которые иногда становятся даже определяющими. Вот. Если ты уже полностью призвал
во свидетели Бога в справедливости, то дальше поступай по правде и увидишь, как Бог выведет правду. Там их была такая старая недобрая традиция допомагать Богу. Ну, они все время, да. Да. Или Обгонять. спешили, или помогали, Да. или это. Вот. Полное доверие на Бога в них как бы еще не просматривалось. Ну, тим не менш, ми бачимо доволі моцну динаміку у рості, що він все одно повірив Богу, що ось менавіта так, довірюся, Бог йому дав відкриття про сон, і він назначив цю плату. Далі трохи збочився з цього шляху. То есть это еще были такие уровень роста, возрастания, уровень возрастания. Это не говорит, я к чему хочу подвести, что мы не должны принимать это за норму, потому что некоторые люди будут где-то какие-то действия, правда, говорят, а посмотри, написано, как Иаков поступал. А посмотрите, как Рав поступала, обманула там это. Вот часто приходится слышать. И часто надо вот этим людям так и приводить, говорить, но Рав была на каком уровне? А если ты уже там 30-40 лет верующий так поступаешь, то это просто, я не знаю, как назвать, это, ты не знаешь, чем это Евангелие даже пахнет. То есть это было издержки роста, но не более того, но не образцы поступать нам сегодня так. Вот, чтобы мы не искали вот таких моментах, а смотрели на них критически, что это мы так не должны поступать, как даже Иаков здесь поступает. Здесь пример отрицательный, не положительный. Вот, а не то, что... Положительне то, що він довірився і не назначив плату, а просто метод. Ну, он Да. призвал Бога в свидетель, что Бог за меня заступится, то иди дальше до конца, кажется, да? А далі вже трохи Уже збочив, начал опять лукавить что-то. саму малость. Поэтому все эти примеры, которые есть, надо еще их отслеживать, смотреть, какие положительные, какие отрицательные. Ну, доволі насичений розділ євангельськими істинами. Розділ життя Якова у Месопотамії, 29-30 розділ книги Буття. Тридцять перший ще буде трошки протяг цієї історії, або завершення. Не хочеться забігати, бо много ще яких виників можна зробити, глядячи на 31 розділ, для того наступного розбору.